Вы, напэўна, неаднаразова праходзілі міма гэтага месца, былога брыгіцкага кляштара ў Гродні. Але ці ведалі вы, што яго аднаўленне звязана з унікальнай жанчынай, мастачкай Марыяй Гажыч, якая змяніла мастацкія выставы ў Сан-Францыска на кляштар у Гродні. Яна пражыла незвычайнае жыццё, поўнае выпрабаванняў, мастацтва і веры. З вами Настасья Суканосік, і вы на канале Гродна 1127. І сёння ў цыкле «Гарадзенкі» мы раскажам пра Марыю Гажыч, якую за яе працу і самаадданасць гараджане называлі гарадзенскай маці. Марыя Хшановская, такое было яе дзявочае прозвішча, нарадзілася 20 сакавіка 1860 года ў Курскай губерні, але яе лёс цесна звязаны з Гродна. Яна паходзіла са шляхецкай сям'і, а яе маці, Альжбета Нобель, была далёкай сваячкай таго самага Альфрэда Нобеля. У 18 гадоў Марыя выйшла замуж. У той жа год Марыя дэбютуе як мастачка на выставе таварыства заахвочвання мастацтва ў Варшаве. Нашчадкам таго таварыства з'яўляецца сённяшняя знакамітая варшаўская галерэя «Захентна». Марыя атрымала выключную адукацыю для жанчыны таго часу. Яна вучылася мастацтву спачатку ў Варшаве, а потым у Парыжы і Мюнхене, у найлепшых педагогаў. Яна належала да першага пакалення прафесійных польскіх жанчын-мастачак. А ў тыя часы нават у заходняй Еўропе жанчынам дазвалялі вучыцца мастацтву далёка не паўсюль. У 1880-90-е гады Марыя Гажыч выстаўлялася ў буйных еўрапейскіх сталіцах, а таксама за акіянам, у Чыкага і Сан-Францыска. Яна пісала партрэты, пейзажы, сюжэтныя карціны, яе творы добра раскуплялі, а творчасць выклікала прыхільнасць крытыкаў і захапленне эліты. Жыццё рэзка змянілася пасля смерці мужа ў 1900 годзе. Марыя, якая ніколі не была рэлігійнай і якую ў дзяцінстве наогул выхоўвалі ў праваслаўнай традыцыі, нечакана звярнулася да Бога і ўступіла ў каталіцкае таварыства найсвяцейшай сям'і з Назарэта. То бок стала сястрой назаратанкай. Там яна атрымала новае імя, сястра Паўла. А яшчэ зноў, у пэўным сэнсе, зрабіла кар'еру, бо неўзабаве стала кіраваць цэлымі кляштарамі. У 1908 годзе сястра Паўла прыехала ў Гродна, каб заняцца аднаўленнем амаль закінутага тады былога брыгіцкага кляштара, які тады таемна ад царскай улады перадалі назаратанкам. Яна прадала маёнтак тапаляны, які пакінуў ёй у спадчыну муж, і ўсе грошы ўклала ў рэстаўрацыю кляштара. Неўзабаве яна актыўна ўключаецца і ў грамадскае жыццё горада. У час Першай сусветнай вайны яна дамаглася ад акупацыйных уладаў дазволу на адкрыццё жаночай гімназіі пры манастыры, а таксама ткацкай майстэрні. Дадаткова выкладала маляванне, сама займалася рэстаўрацыяй старых абразоў. У гэты ж час яна пачала ствараць сакральныя творы, якія і сёння можна ўбачыць у кляштары ў Гродні. Напрыклад, абраз «Святы Клімент», напісаны адмыслова для алтара былога брыгіцкага касцёла. Дарэчы, малавядомы факт. Святы Клімент сёння амаль забыты, стагоддзямі лічыўся нябесным заступнікам Гродна. Працы маці Паўлы можна пабачыць не толькі ў нашым горадзе. Два абразы, якія паказваюць сялян, верагодна з ваколіц Гродна, захоўваюцца ў польскім музеі Амерыкі ў Чыкага. Справа ў тым, што ў міжваенны час з гродзенскага кляштара ў Злучаныя Штаты Амерыкі пераехалі 83 манашкі. Магчыма, разам з імі за акіян патрапілі і абразы, падпісаныя сястра Паўла з Назарэта. Пасля Гродна маці Паўлу перавялі на некалькі гадоў у Люблін, а далей на 10 гадоў у Італію, дзе яна таксама кіравала кляштарамі назаратанак. Але апошнія гады свайго жыцця, ужо хворай, яна правяла ў Гродні, дзе яе добра памяталі і называлі гарадзенскай маці. Яна памерла ў 1935 годзе і была пахавана на фарных могілках у адмысловым сектары для манашак-назаратанак. Творчасць сястры Паўлы была не проста мастацтвам, а частка яе веры і духоўнасці, сімвалам радыкальных змен у яе жыцці. Сакральныя абразы сястры Паўлы сёння лічацца сапраўднымі скарбамі Гродна. Агулам іх засталося ў горадзе 6. А што яна яшчэ пакінула пасля сабе ў Гродні? Вядома ж, адрамантаваны велізарны кляштар. А ў ягоным садзе пасаджаную яе рукамі бярозу з маёнтку памерлага мужа. Але галоўнае, што яна пакінула, дык гэта
добрую памяць гаражан. Марыя Гажыч – гэта прыклад моцнай жанчыны, якая змагла сумясціць мастацтва, веру і самаахвярную грамадскую працу дзеля нашага горада. І жыццё – гэта доказ таго, што сапраўдны талент і лідарства не маюць межаў і могуць праяўляцца ў вельмі розных момантах жыцця. А цяпер падпішыцеся на Гродна 1127, каб даведацца больш пра захапляльныя гісторыі і неверагодных людзей нашага горада. Ну і вядома ж, не забудзьце паставіць падабайку. Разам нас чакае яшчэ далей шмат цікавага.